Жывыя радкі пра вайну. Захаваем гістарычную памяць разам. Каб гэтага не паўтарылася, кожны з нас памятай. Я помню ўсё. Рэк булькатання і хат станічных белы дым. Тады ў прыфрантавой Кубані ад яблык гнуліся сады. І буслянята ў дружны клёк аддаваўся музыкаю нам. Хоць тут зусім жа недалёка раз-пораз бухала вайна. А гэта урывак з верша «Сяброўцы», які напісаў беларускі пісьменнік Алесь Бачыла. Ён удзельнік Вялікай Айчыннай вайны. Восенню 1939 года Алесь Бачыла быў прызваны ў Чырвоную армію. Служыў старшым пісарам Прыволжскай ваеннай акругі, намеснікам палітрука роты, батарэі Закаўказскай ваеннай акругі. Нібы хацела нас прымусіць аб снах забыцца залатых. Я сумаваў па Беларусі, па мінеральных водах ты. Памяць фронтавых дарог, пачуццё грамадзянскага абавязку перад радзімай, народам, патрыятызм – асноўны змест паэзіі Алеся Бачылы. Схільнасць паэта да сюжэтнага верша, які ён вельмі любіў, незвычайная напеўнасць радка дазволілі многія яго вершы пакласці на музыку. І можа суму таго сіла і боль па роднай старане тады навек нас параднілі на злосць і смерці і вайне. Яны пісалі, каб мы, нашчадкі, не забылі. Жывыя радкі пра вайну.